Калінкавічы – гэта фактычна цэнтр вобласці. Горад важны лагістычны вузел рэспубліканскага значэння, а таму раённы цэнтр павінен адпавядаць сучасным патрабаванням. Ужо традыцыйна да фестывалю ярмаркі працаўнікоў вёскі аблічча зменіць шэраг сацыяльных аб'ектаў ад цэнтральнай раённай бальніцы да цэнтра культуры. Это значимые объекты, не только которые там, старые, да, и те, которые максимально задействуют, скажем так, вниманием людей и участвуют в жизни людей. Поэтому вот эти объекты, они предлагаются и рассматриваются для приведения в надлежащее состояние. Сегодня концептуально, да, все это обсуждается. Жители города, они абсолютно не безразличны про то, что происходит, но и занимают очень активную свою позицию. З года ў год дажынкі – гэта не толькі свята хлебаробаў і падзяка за новы ўраджай, але і падарункі для сталіцы фестывалю ярмаркі. У Калінкавіцкім раёне жыве звыш 50 тысяч чалавек, а таму абноўленыя аб'екты – гэта павышэнне якасці жыцця кожнага жыхара.